Маляўнічыя вобразы, фірменныя забавы і квесты, якія прызваны разбаўляць аповед, заўсёды прыкметна вылучалі творы гэтага аўтара на фоне іншых кніг. Сёння аддзел па абслугоўванні дзіцячага чытача Ашменскай раённай бібліятэкі прадстаўляе вашай увазе кнігу Кацярыны Хатасевіч-Лісавой пад назвай «Новыя прыгоды лісачкі-красуні». Чытанне папярэджвае настольная гульня «Вандрульня» на госці да лісачкі, у якую можна згуляць з сябрамі ці ўсёй сям'ёй. Акрамя таго, па ўсёй кнізе раскіданы схаваныя шышкі, якія трэба сабраць, каб атрымаць электронную паштоўку ждзівоснага лесу. Невялікі пралог уводзіць чытачоў у курс справы, як галоўная гераіня апынуліся ў дзівосным лесе. Аўтар па-майстэрску вытрымлівае інтрыгу, не даючы аўдыторыі засумаваць ні на хвіліну. Сюжэт будуецца вакол высвятлення асобы ляснога аракула, які пераследуе героя па ўсім лесе і ўстаўляе ім палкі ў колы, пры гэтым мудраючыся заставацца незаўважаным. У цэнтры аповеду лісачка-красуня, а выбірацца з прыгод ёй дапамагаюць знаёмыя нам героі – барсук, янот, вавёрка, дзік, заяц, варона і жаба. Жанр дэтэктыву змяняецца на камедыйную замалёўку, заснаваную на прыёме градацыі, калі кожны наступны паварот сюжэта і кожная новая перашкода на шляху герою яшчэ больш павышае стаўкі. Цікава, якую штуку выкіне ў наступную секунду лісачка, што прыдумае, каб утрымаць увагу сяброў і чым тое для іх абернецца. Важна, што любы сюжэт у кнізе падаецца простай моваю, каб кожны чытач мог адразу здагадацца, пра што ідзе гаворка. А сумленных чытачоў, якія дачытаюць да апошняй старонкі, чакае гульня «Хто самы ўважлівы» на пошук адрозненняў паміж карцінкамі. Казачную аповесць «Новыя прыгоды лісачкі-красуні», а таксама іншыя кнігі Кацярыны Хатасевіч-Лісавой вы зможаце знайсці ў нас у бібліятэцы. Мы заўсёды рады бачыць вас.